Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя. Вельмі шчыра вітаю кожнага з вас, паважаныя радыёслухачы, таксама YouTube-гледачы нашага канала Радыё Марыя. Вітаю вас я, вядучы праграмы «Размовы з айцамі» ксёндз Павел Эйсмонт і за гукарэжысёрскім пультам Марына Сабалеўская. Сёння чарговая наша перадача, сустрэча з тымі, хто з'яўляецца сведкамі хрыстовага вучэння. На пачатку нашай перадачы разам памолімся аб святле Духа Святога. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амин. О Духу Святы, душа маёй душы, узвялічваю Цябе. Асвяці мяне, кіруй мною, узмацняй і суцяшай мяне. Скажы мне, што я павінен рабіць, і загадай мне гэта зрабіць. Я ахвотна згаджаюся на ўсё, чаго ты хочаш ад мяне. Я прагну прыняць усё, што ты спашлеш мне. Дай мне толькі спазнаць Тваю святую волю. Амин. Прыпомню, што мы знаходзімся ў прамым эфіры, то бок можна патэлефанаваць да нас па наступных тэлефонах. Сетка А1 плюс 375 44 513 73 97. Таксама ёсць магчымасць напісаць на Viber на гэты нумар. Далей нумар МТС плюс 375 33 673 09 73. І таксама ёсць магчымасць патэлефанаваць па гарадскіх мінскіх тэлефонах. Код горада Мінска 017, гэта 399 17 21 і 364 69 64. А сёння мы працягваем разгляд пісьменнікаў 4-5 стагоддзя, якія жылі і дзейнічалі больш-менш у эпоху трох вялікіх сабораў. Паўсюдных сабораў. Это Нікейскі сабор 325 года, Канстантинопольскі першы 381 і таксама яшчэ тут даходзіць Эфескі сабор 431 год. Так вось, першым з гэтых аўтараў будзе Эпіфаній Саламінскі, або таксама яго завуць Эпіфаній Кіпрскі. Вядома, ад вострава Кіпр, дзе ён быў біскупам. Ён нарадзіўся каля 315 года ў Безандуцы каля Элеўтэраполіса. Такое вось цяжкая грэчаская назва, недалёка ад Газы у Палестыне. Сёння ведаем сектар Газа, это такая вось напружаная гарачая кропка. Але вось тады ён нарадзіўся у сектары Газа, так можна сказаць, цяперашні. У маладосці ён вывучыў грэчаскую, сірыйскую, коптскую мовы, іўрыт і нават часткова лацінскую мову. Недастаткова, аднак, ён пазнаёміўся з грэчаскай міфалогіяй, гісторыяй і філасофіяй. У яго былі пэўна недахопы у філасофскай адукацыі, і хіба што таму ён стаў назаўсёды чужым для элінскай культуры і для метафізічных спекуляцый грэкаў. Некаторы час ён прабыў у егіпецкай пустыні сярод цэнабітаў, то бок манахаў, якія вялі супольніцкі лад жыцця. Прыпомнім сабе, была адна такая з нашых радыёперадач ужо вельмі даўно, калі мы казалі пра манаскае жыццё, што ёсць анахарэты, гэта значыць тыя, якія выходзяць у пустыню, каб скажам так, пакінуць зямное жыццё, аддацца малітве да Бога. І таксама ёсць, вядома, это першы быў Павел Пустэльнік. А ёсць таксама цэнабіты, яны ўжо пасля выдзеліліся. Першым быў манах Пахомій, якія абралі сваім такім ладам жыцця менавіта, вось, супольніцкае жыццё. Так вось, ён, то бок наш аўтар, Эпіфаній Саламінскі, пайшоў да цэнабітаў, тых, якія вялі супольніцкі лад жыцця. І, вядома, яны прытрымліваліся рэгулы першага заснавальніка Пахомія.
У 335 годзе вярнуўся ў Палестыну, заснаваў побач з месцам свайго нараджэння кляштар, якім ён кіраваў ажно каля 30 гадоў. Манаскі лад жыцця выпрацаваў ім строгасць, схільнасць да аскетызму і бескампраміснае стаўленне ў пытаннях веры. Ён праславіўся сваімі ведамі і святасцю жыцця. Ва ўзросце 52 гадоў ён быў абраны мітрапалітам горада Саламін, які ўжо тады ў гонар імператара прыняў назву Канстанцыя. Сёння гэта Фамагуста на Кіпры. Можна знайсці на мапе. Я знайшоў на Кіпры, ёсць такі горад Фамагуста. Вот менавіта гэта былая Канстанцыя, ці яшчэ раней Саламін. Ён па-ранейшаму захоўваў манаскае ўбранне і вёў манаскі лад жыцця. Атрымаў шырокае прызнанне як аскет, харызматык і абаронца праўдаў веры, што паводле Гераніма, аб чым ён напісаў у сваім творы «Супраць Яна Єрузалімскага» у першым раздзеле 4 верш, паўплывала на яго недатыкальнасць падчас ганенняў на арыян пры імператары Валенце, які панаваў у 363-378 годах. Яго імператар менавіта, магчыма, за гэта, за тое, што ён быў монахам, не чапаў. І за тое, што не проста ён быў монахам, але вельмі вядомым і сапраўды слынным, святым, пабожным. У 376 годзе ўдзельнічаў у тэалагічных спрэчках у справе апалінарызму. Яго памылкі Апалінарыя выявіў адным з першых. Прыпомнім сабе, што Апалінарый Лаадыкейскі вызнаваў, што асоба Логаса, Сына Божага, замяніла у чалавеку Езусе душу. То бок, Езус Христус не меў паводле Апалінарыя поўнай чалавечай натуры. Бо вядома, што замест душы быў сам Логас. А мы ведаем, што ў яго была поўная, сапраўдная чалавечая натура, то бок і душа, сапраўдная чалавечая душа Езуса Хрыста, і таксама цела. Але асоба была Божая, асоба Логаса. Далей ідзем. І таксама ён выказаўся ў справе так званага меліцыянскага расколу, звязанага з імем біскупа Мялеція Лікапольскага, які вельмі рыгарыстычна падыходзіў да таго, каб, так скажам, вяртаць адступнікаў ад веры ва ўлонне касцёла, штосьці падобнае да справы, з якой таксама змагаўся вядомы нам біскуп Кіпрыян Карфагенскі. Толькі гэтай вось Мялеці ён быў нашмат больш рыгарыстычны і таксама меў такіх вось шмат ворагаў, ярых такіх вось апанентаў. А ў 382 годзе наш аўтар Эпіфаній Кіпрскі прыняў удзел у рымскім сінодзе, скліканым папам Дамасам I. У 392 годзе адправіўся ў Єрузалім. Ён асудзіў вучэнне Арыгена у сваім казанні ў базыліцы гроба Хрыста, чым распачаў арыгенісцкія спрэчкі. Ён быў непрымірымым ворагам вучэння Арыгена. Чаму потым яшчэ больш паглыбімся ў гэта? Дзякуючы сваім такім вось антыарыгенісцкім поглядам, ён здабыў для сябе Гераніма, святара і многіх іншых прыхільнікаў. Засталіся вернымі Арыгену Руфін і Ян, біскуп Єрузалімскі. Выступленне Эпіфанія таксама спрыяла асуджэнню Арыгена ў 400 годзе Александрыйскім сінодам, скліканым патрыярхам Александрыйскім Тэафілам. Так, гэтым вось дзядзькам Кірыла Александрыйскага, пазнейшага яго наступніка і пляменніка. Калі канстантинопольскі патрыярх Ян Залатавуст прыняў высланых Тэафілам егіпецкіх манахаў з Нітры, паслядоўнікаў Арыгена, якія вызнавалі арыгенізм, так званых вялікіх братоў, або таксама доўгіх братоў іх называюць, Эпіфаній у 402 годзе адправіўся ў Канстантинополь, патрабуючы іх высылкі і асуджэння вучэння Арыгена. Але
пасля тлумачальнай размовы з вялікімі братамі ён спыніў усялякую дзейнасць супраць Яна Залатавуста і адправіўся на Кіпр. Невядома, адкуль такі паварот падзей наступіў. Магчыма, ён пераканаўся, што ступень небяспекі арыгенізму не такі высокі, не такая высокая ступень, скажем так, небяспекі, якую нёс арыгенізм. Аб гэтым крыху пазней мы яшчэ скажам. Бо это была вялікая небяспека для гэтага часу. Наш аўтар памёр у дарозе падчас свайго чарговага вяртання на Кіпр 12 мая 403 года. І цяпер пераходзім да твораў Эпіфанія. Яны маюць вялікае значэнне для гісторыі касцёла і гісторыі тэалогіі. Яны ілюструюць сутыкненне розных тэалагічных плыняў ранняга хрысціянства. Творы Эпіфанія падзяляюцца на 4 групы. Першая – гэта палемічна-дагматычная, другая – біблейская, трэцяя – іканаборчая, цікава, бо новая катэгорыя, і чацвёртая – лісты. Палемічна-дагматычныя творы Эпіфанія. Першы твор называецца «Слова якарнае» або таксама мае назву «анкарат». Па-грэчаску гучыць як «анкыротос». У гэтым творы «анкарат» ён прадставіў прававернае вучэнне касцёла аб Святой Троіцы, у целаўленні і ў васкрасенні Хрыста, супрацьпастаўляючыся ў гэты ж самы час дактрынам Арыя, Апалінарыя Ладыкейскага, Арыгена і Манеса, Маркіёна і Сабелія. Выступаў супраць алегарычнай экзегезы Арыгена ў адносінах да першых раздзелаў кнігі быцця. Ён увогуле з вялікай адлегласцю, дыстанцыі адносіўся да алегарычнай экзегезы, бо лічыў, што яна з'яўляецца занадта вольным тлумачэннем святога пісання, якое напісана простай мовай, і яго трэба разумець так, як яна напісана. Вядома, нарадзіўся ў Палестыне, антыяхійская, скажам так, школа праяўляецца асабліва таксама ў гэтым аўтары. Ён склаў спіс з 80 ерасяў і 2 сімвалаў веры. Першы сімвал веры, хросны, ён выкарыстоўваўся ў Саламіне і быў прыняты нават у 381 годзе з некаторымі зменамі першым Канстанцінопольскім саборам, а другі, які ён прадставіў, больш працяглы, больш разбудаваны, быў складзены самім Епіфаніем. Другі твор Эпіфанія – гэта Панарыён. Панарыён таксама вядомая яго лацінская назва «херезес», то бок «ерасі». У гэтай працы Панарыён ён апісвае 80 ерасяў, 20 з якіх належаць да перадхрысціянскага перыяду. То бок гэта вераванні, якія яшчэ да хрысціянства былі памылковыя. Грэчаская назва твора «панаріо», «куфар» ці «аптэчка» тлумачыць намеры аўтара, які праз свой твор жадае прадаставіць лекі ўсім хворым на ерась. Бо ерась, вядома, гэта хвароба, якую трэба лячыць. І вось лекам з'яўляецца менавіта Панарыён. Па прычыне змяшчэння ў творы вялікіх па памерах цытат, многіх твораў, якія не захаваліся да нашых дзён, у тым ліку з Ірэнея Ліёнскага, Гіпаліта, Панарыён з'яўляецца таксама неацэннай крыніцай старажытнай ерасіялогіі. Бо вядома, што не ўсе гэтыя творы захаваліся, але яны маюць такую вось спасылку да іншых аўтараў, больш старажытных, якія таксама пісалі пра ерасі. Скарочаная версія гэтага твора пад назвай «Змест», па-грэчаску «анакефалаюзіс», па-лацінску «рэкапітуляціо», зробленая ананімным аўтарам, паслужыла Аўгустыну Гіпонскаму ў напісанні ягонага твору «Де Херезібус» ці аб ерасях. Вось такі Панарыён. Біблейскія творы, другая група твораў Эпіфанія Кіпрскага. Першы твор аб мерах і вагах. Гэта своеасаблівы біблейскі слоўнік, у першай частцы якога гаворыцца пра канон і пераклады старога запавету, а ў другой частцы пра біблейскія адзінкі вымярэння і вагі.
У трэцяй частцы кажацца аб геаграфіі Палестыны. Далей аб 12 каштоўных камянях наступны твор. У ім аўтар падае апісанне выкарыстання ў медыцыне і алегарычную інтэрпрэтацыю 12 камянёў пектарала, то бок нагрудніка старазапаветнага першасвятара. І можна здзіўляцца, таму што аўтар не схільны выкарыстоўваць алегарычную экзагезу, тлумачэнне, аднак тут ён менавіта падае не літаральную, бо тут цяжка літаральную экзагезу падаць, але азначэнне, што азначаў гэты вось пектарал, якая сімволіка гэтага пектаралу была тады і як гэта перакладваецца таксама на часы, у якіх жыў наш аўтар. Трэцяя група іканаборскія творы. Сапраўды, наш аўтар выступаў на баку тых, хто вёў барацьбу з выявамі святых, з іконамі ці абразамі, хоць яшчэ не прыйшоў час іканаборцаў, бо як рух яны праявяць сябе яшчэ нашмат пазней. Аднак, ўжо тады, відаць, па ўсім існавалі такія вось групы людзей, якія былі супраць выявам святых, бо, магчыма, яны не да канца разумелі, што азначаюць гэтыя выявы. Бо сапраўды, калі неправільна разумець пакланенне іконам, можна падумаць, што пакланяемся толькі выявам, толькі дрэву, матэрыялу, этим фарбам, якія нанесеныя. Аднак потом уже пасля, скажем так, 5-6 стагоддзе было ўжо растлумачана, што аддаём пашану не самому дрэву, халсту там, ці самім выявам, фарбам, але тым асобам, якія выяўлены менавіта на гэтых іконах, на гэтых абразах. Дык вось, захаваліся 3 лісты Эпіфанія супраць стваральнікаў і прыхільнікаў абразоў. Трактат супраць абразоў, ліст імператару Тэадозію Вялікаму і таксама твор «Запавет», які прызначаўся для супольнасці, у якой служыў біскуп Эпіфаній. І 4 такі вось падраздзел ягоных твораў, від гэта лісты. Захаваліся 2 яго лісты. У першым, адрасаваным біскупу Яну Ярузалемскаму, ягонаму ідэалагічнаму, так скажам, праціўніку, выбачаюся, не праціўніку, акурат прыхільніку. Эпіфаній апраўдаваўся і прасіў прабачэння за тое, што ўдзяліў святарскае пасвячэнне без юрысдыкцыі брату Гераніма Паўлініяну. Ён пісаў, што ён зрабіў гэта дзеля 400 манахаў, якія патрабавалі яго як святара, і растлумачыў, чаму падчас знаходжання ў Палестыне ў 393 годзе сарваў абраз, які вісеў у пэўным касцёле. Другі ліст ён напісаў у 400 годзе да Гераніма ў справе арыгенізму. Трэба даць ацэнку нашаму аўтару Эпіфанію, ягонай дзейнасці. Ментальнасць і стаўленне Эпіфанія, відавочна разыходзячыся з сучасным ідэалам дасканаласці, сталіся прадметам аднабаковай крытыкі сучаснікаў. Пачынаючы ад агульных адмоўных меркаванняў вучонага Дыльса, наш аўтар быў абвінавачаны ў фанатычнай нянавісці да асобы і дактрыны Арыгена. Такую вось ацэнку давалі яму вучоныя Кавальер ці Пеўх. І нават, это вельмі дзіўна, але так было, быў адлюстраваны ў карыкатуры як паляўнічы на еретыкоў. Такі бок падтрымлівалі Дэ Лабрыёль, Шымусяк, Старавейскі і іншыя навукоўцы. А, напрыклад, Гійом, Рыджы, Танданет паказалі, што ў даследаваннях, якія сыходзілі з пазіцыі гістарычнага прэзентызму, недаацэньвалася небяспека, якую ў 4 стагоддзі уяўляў народны арыгенізм. Бо, аказваецца, ён тады быў сур'ёзнай пагрозай для вучэння аб адкупленні
і ўваскрасенні цела. Адразу трэба зазначыць, што такое гэты вось гістарычны прэзентызм, ці яшчэ інакш называецца памылка гістарызму. Гэта такая вось плынь на пачатку 20-го стагоддзя, якая не глядзела на гістарычны кантэкст канкрэтнай падзеі, канкрэтнай асобы гістарычнай у ягоным часе, але глядзела з перспектывы сучаснікаў, з перспектывы цяперашніх часоў. Гэта называецца памылка гістарызму. Мы не улічваем той гістарычны фон, які быў, тыя меркаванні, тыя вучэнні, якія панавалі тады, а без гэтага мы проста робім памылку гістарызму, анахранізму яшчэ яна называецца, то бок несупадзення часоў. Бо вядома, што таксама ў рэлігіі нашай хрысціянскай праўды веры, яны хоць нязменныя, але іх разуменне развівалася, удакладнялася. Гэта называецца развіццё догмаў. Калі гэта не ўлічваць, то можна асудзіць большасць, бадай што, айцоў касцёла, якія у тым ці іншым моманце з сённяшняга пункту гледжання памыліліся. Таму трэба быць вельмі асцярожным, калі вось так падыходзіць з пункту гледжання гістарычнага прэзентызму. Але тым не менш у 4 стагоддзі арыгенізм уяўляў сабой небяспеку. Бо ён менавіта негаваў, як я ўжо казаў, вучэнне аб адкупленні і ўваскрасенні цела. Памятаю, больш пра гэта напісаў мой прафесар, ксёндз доктар габілітаваны Марыюш Шрам. На польскай мове ёсць яго кніжка «З мёртвых паўсталае цела». Яшчэ пакуль што не перакладзеная на беларускую мову. Я думаю, што гэта перспектыва часу гэта ўсё зрабіць. Варта вось звярнуцца, пачытаць, хто хацеў бы паглыбіцца менавіта у гэтай вось арыгенісцкія спрэчкі, у гэтую тэматыку. Але вяртаючыся да Эпіфанія, ён шчыра і настойліва змагаўся за чысціню веры паводле гэтых вось навукоўцаў, якія выступалі ў ягоную абарону. Ён змагаўся за чысціню веры, адзінства касцёла, таксама абараняў праўду аб непарушаным дзявоцтве і неўнебаўзяцці Марыі. Падкрэсліваў, што яе магіла не была знойдзена нават у Палестыне. Так ён пісаў у сваім творы «Панарыён». Шанаваны людзьмі ад моманту смерці, як сведчыць аб гэтым гісторык Сазамен у сваёй гісторыі касцёла 7 раздзел 27 верш, Эпіфаній славіўся як прарок і цудатворац. Да яго магілы прыносілі хворых і апантаных, якія шукалі аздараўлення. Культ Эпіфанія неўзабаве пасля яго смерці распаўсюдзіўся на ўсходнюю царкву і ператрываў асабліва на Кіпры. І каб гэтыя словы гэтых вось вучоных пацвердзіць, аб яго адносінах, скажам так, да вучэння Арыгена, зацытую вам вытрымкі з ліста да біскупа Яна Ярузалемскага, які ён напісаў. Такім чынам, я яшчэ раз урачыста звяртаюся да цябе і на каленях прашу цябе вызваліцца ад вычварэнскага племені, пра якое гаворыць святое пісанне, як для майго спакою, так і для твайго добра. То бок, каб ты разарваў адносіны з ерасю Арыгена і ўсімі іншымі ерасямі. Я ўпэўнены, што ўсю вашу агіду да мяне калісьці абудзіла маё выказванне. Спыніцеся ўрэшце хваліць гэтага бацьку Арыя, корань і бацьку ўсіх ерасяў. Калі тады я пачаў прасіць вас і напамінаць сысці з памылковага шляху, вы адразу ж бурна пачалі пратэставаць, выклікаючы адчай не толькі мой, але і шмат іншых прысутных у той час каталікоў. З гэтага часу ваша жорсткая непрыязнасць да мяне і пагроза адпраўкі лістоў пра мяне
А з гэтага часу таксама і вашыя крыкі ў абарону ерасі, і падбухторванне супраць мяне, якое разбурае любоў, якую я адчуваў да вас настолькі, што часам проста шкадую, што яшчэ не сарваў зносіны з вамі, лютымі абаронцамі памылковых поглядаў Арыгена. Існуе яшчэ адно выказванне Арыгена, піша наш аўтар, пра якое цяжка сказаць, ці выклікае яно больш шкадаванне ці смех. Вось вядомы доктар наважваецца вучыць, што калі-небудзь д'ябал станецца зноў тым, чым ён быў спачатку. Гэта значыць, што ён адновіць для сябе такую ж годнасць, якую меў дагэтуль, і ўвойдзе ў нябеснае валадарства. Што за глупства? Хто мог бы быць такім варыятам ці дурнем, каб меркаваць, што святы Ян Хрысцитель, Пётр, Ян апостол і евангеліст, Ісая, Ерамія і іншыя прарокі стануцца разам з д'яблам спадкаемствамі нябеснага валадарства? Я апускаю недарэчны выклад пра скураныя тунікі, у якім наш вучоны, прыкладаючы вялікія намаганні, з дапамогаю цэлага шэрагу аргументаў, спрабуе пераканаць нас, што гэтыя скураныя тунікі азначаюць проста чалавечыя целы. Сярод іншага ён кажа, ці ж Бог быў гарбаром і сядляром, каб вырабляў шкуры жывёл і зрабіў адзенне для Адама і Евы. Няма сумневу, дадае ён, што мы гаворым пра нашыя целы. Але калі так, то чаму мы чытаем у Бібліі, што яшчэ перад тым, як атрымаць скураныя тунікі і зграшыць праз непаслушэнства і страціць рай, Адам кажа ў літаральным, а не алегарычным сэнсе: «Вось костка з касцей маіх і плоть ад плоці маёй». Ці адкуль біблейскае сцвярджэнне, што Бог спаслаў сон на Адама, і калі ён заснуў, узяў адну з яго костак, напоўніў яе плоццю і стварыў яму жонку? Ці якія ж целы пакрывалі Адам і Ева лісцем з фігавага дрэва, калі з'елі плады забароненага дрэва? І як нам не абурацца, калі Арыген, ухіліўшыся ад спрэчак, адмаўляе ў васкрашэнне нашага цела? Бо менавіта гэта ён выразна змяшчае ў каментарыі да першага псальма і ў шмат якіх іншых месцах. Ці магчыма ўрэшце праігнараваць яго сцвярджэнне, што рай існуе толькі на трэцім небе, што хоць пісанне і ставіць яго тут на зямлі, ён, тым не менш, павінен быць перанесены ў нябесную сферу, а райскія дрэвы, пра якія мы чытаем у кнізе быцця, павінны быць зразуметы насуперак праўдзіваму вучэнню, толькі алегарычны, як анёльскія сілы. Бачым, наш аўтар не разумеў да канца, чаму Арыген аж так далёка пайшоў, што нават райскія дрэвы назваў анёльскімі нейкімі там моцамі. Тут усё проста паводле яго. Не трэба дзесьці залазіць у такія вось вялікія дзебры, так скажам, каб зразумець, што рай існаваў сапраўды. Паводле Епіфанія. Добра. Развітваемся з нашым аўтарам Епіфаніем і пераходзім да другога аўтара, якого таксама сёння разбяром. Гэта Тэадор Мапсуэскі. Ён нарадзіўся каля 350 года ў Антыёхі. Вучыўся ў вядомага рытара Лібанія разам з Янам Залатавустам, з якім пасябраваў на ўсё жыццё. Ва ўзросце каля 20 гадоў ён разам з Янам пайшоў у манастыр каля Антыёхі, на чале якога стаяў Дыядор, будучы біскуп Тарсіса. Калі ён пакінуў манастыр, каб стаць адвакатам і ажаніцца, Ян Залатавуст напісаў яму 2 лісты, дзякуючы якім Тэадор вярнуўся на шлях манаскага жыцця. Ва ўзросце 33 гадоў ён прыняў святарскае пасвячэнне з рук біскупа Антыёхіі Флавіяна і зрабіў гэта для падтрымкі душпастырскай дзейнасці апошняга. У 392 годзе стаў біскупам Мапсуэсты ў Кілікіі, гэта паўвостраў Малая Азія, адна з правінцый рымскіх. Ён праславіўся дзякуючы сваім ведам і прававернасці вучэння. Памёр у 428 годзе. Ён быў тыповым прадстаўніком экзагетыкі і тэалогіі антыёхійскай школы. Вядома, народжаны ў Антыёхіі, таксама быў навучаны, скажам так, у духу літаральнага тлумачэння святога пісання. З гадамі ён уцягнуўся ў нестарыянскія спрэчкі. Ён быў маладзейшы за іншых нашых аўтараў і дажыў да таго часу, калі гэта стала вельмі актуальна.
Так як і яго настаўнік Дыядор Тарскі, ён пачаў лічыцца з папярэднікам нестарыянскай хрысталогіі, бо падтрымліваў, скажам так, Несторы, асуджаны на Канстанцінопольскім саборы ў 553 годзе. Дык вось, творы нашага аўтара. Што ён напісаў? Што засталося ад яго, так скажам? Большасць твораў Тэадора страчана, бо, вядома, яго змагаліся з ім. Захавалася толькі невялікая іх частка, галоўным чынам у перакладах на сірыйскую мову. Першы твор – гэта каментарый да кнігі псальмаў. Наш аўтар напісаў гэты каментарый, калі яму было 20 гадоў. Ён лічыў, што аўтарам усіх псальмаў з'яўляецца сам цар Давід. Аднак наш аўтар убачыў, што гістарычная сітуацыя апісана ў многіх псальмах, аднак усё ж такі былі пазнейшыя за часы Давіда. Каб, аднак, абараніць свой тэзіс, які ён перад гэтым выказаў, ён тлумачыў, што Давід як прарок мог прадбачыць і апісваць пазнейшыя факты. Ён лічыў, што ў псальмах у асноўным няма месіянскіх спасылак, то бок аднясенняў да будучага месіі. Асаблівым чынам шмат айцоў касцёла бачылі у псальмах як бы прадвесце месіі, што прыйдзе месія, які прывядзе супакой, навядзе парадак на зямлі, прынясе збаўленне. Дык вось, паводле нашага аўтара Тэадора Мапсуэскага няма ніякіх месіянскіх спасылак. Ён быў такі, можа, аж занадта рыгарыстычна, скажам так, выступаў за літаральную экзегезу. Але пазней ён крыху змякчыў гэты тэзіс. Далей, каментарый да 12 меншых прарокаў. Гэта ягоны адзіны твор, які цалкам захаваўся на грэчаскай мове, бо астатнія ў сірыйскім перакладзе. Трэці твор, каментарый да Евангелія святога Яна, быў выяўлены ў 20 стагоддзі цалкам у сірыйскім перакладзе, выдадзены толькі ў 1940 годзе разам з лацінскім перакладам. І яшчэ адзін твор, катэхетычныя гамілі, іх усяго 16, знойдзеныя ў 1932 годзе ў сірыйскім перакладзе, выдадзеныя Мінганам з перакладам на англійскую мову. Гамілі ад 1 па 10 адрасаваныя катэхуменам, то бок людзям, якія рыхтаваліся да прыняцця хросту, будучы ўжо дарослымі, датычыцца асобных праўдаў веры, якія змяшчаюцца ў нікейскім сімвале веры. Тлумачэнне нікейскага сімвалу веры. Астатнія гамілі, адрасаваны нядаўна ахрышчаным, утрымліваюць тлумачэнне малітвы панскай, 11 гамілі, это 11 гаміля, выбачаюся, літургіі хросту, ад 12 да 14 гамілі, і Еўхарысты ад 15 да 16. Наступны твор «Пацалунак спакою». Адразу яго зацытую. Усе перадаюць адзін аднаму спакой. А гэтым пацалункам робяць своеасаблівае прызнанне адзінства і любові, якую яны адчуваюць адзін да аднаго. Кожны з нас насамрэч перадае спакой толькі гэтаму суседу, які знаходзіцца побач з ім. Але на моцы гэтага знака мы ўсе перадаем адзін аднаму спакой, бо мы сталіся адным целам Пана нашага Езуса Хрыста. Таму нам трэба жыць адзін з адным у згодзе і гармоніі, якая існуе сярод членаў цела. Таксама неабходна, каб мы любілі адзін аднаго, падтрымлівалі і дапамагалі адзін аднаму і лічылі справы абодвух справамі супольнасці, спачувалі адзін аднаму ў іх смутках і радаваліся іх дабрабыту. Праз хрост мы атрымалі новае нараджэнне, адзінае, бо праз яго мы аб'яднаны ў адзін натуральны саюз, і мы ўсе спажываем адну і тую ж ежу, прымаючы ў ім адно і тое ж цела і адну і тую ж кроў. Мы, якія былі з'яднаныя ў хросце, як кажа святы Павел, усе мы сапраўды бяром з аднаго хлеба, а таму, што гэта адзіны хлеб, таму ўсе мы шматлікія з'яўляемся адным целам.
Таму мы павінны, перш чым наблізімся да таямніц і літургіі, выканаць правілы перадачы спакою, бо праз гэта мы ўсе вызнаем адзінства і любоў адзін да аднаго. Бо не можа быць так, што тыя, хто ўтварае адзінае цела касцёла, мелі лічыць агідным якога-небудзь брата ў веры. Ён жа праз супольнае з намі нараджэнне стварае адно цела, а таксама, як мы лічым, з'яўляецца членам цела самога Пана нашага Хрыста і сілкуецца той самай ежай, узятай з духоўнага стала. Вось чаму наш Пан сам сказаў: «Кожны, хто гневаецца на брата свайго, будзе асуджаны судом». Такім чынам, тое, што тут робіцца, то бок пацалунак спакою, гэта не толькі прызнанне ў любові, але і своеасаблівы напамін пра тое, што мы павінны пазбавіцца ад усякай нячыстай варожасці, калі нам здаецца, што ў нас ёсць нейкая неабгрунтаваная прэтэнзія да любога з нашых братоў у веры. Это бачым у яго 15-й гаміліі ад 39 па 41 радкі. Вось так, таму пацалунак спакою ён павінен быць сапраўдным знакам, не фальшывым. І яшчэ адзін ягоны такі вось твор, гэта аб уцелаўленні. Асноўны дагматычны твор нашага аўтара знойдзены ў 1905 годзе ў Сіерце, у Іраку, у сірыйскім рукапісе, аднак быў страчаны падчас Першай сусветнай вайны. Захаваліся толькі фрагменты ў лацінскай, грэчаскай і сірыйскай версіях. Гэты твор быў скіраваны супраць памылак апалінарыстаў і арыянаў. Аб уцелаўленні. Цяпер вучэнне, што акцэнтаваў менавіта наш аўтар Тэадор Мапсуэскі. Першае, адносна Езуса Хрыста. Супраць стаючы вучэнню апалінарыстаў, якія адмаўлялі паўнату чалавечай натуры Хрыста, Тэадор занадта моцна падкрэсліваў паўнату чалавечай натуры і яе здольнасць дзейнічаць аўтаномна. Менавіта самой натуры, не асобы, але самой натуры чалавечай Хрыста. Адасабненне такое вельмі выразна падкрэслена, як бы гэтыя натуры не спалучаліся, не было гэтай гіпастатычнай уніі, а дзейнічалі як асобныя суб'екты. Чалавечая натура ўяўляецца сапраўдным і ўласным суб'ектам паводле Тэадора. Ён адкрэслівае Хрыста як сына Давіда, з'яднанага з сынам Божым Логасам. Кажа аб Хрысце, чалавеку і Богу, як аб двух суб'ектах, аддзельных адзін ад аднаго, што можна зразумець як існаванне дзвюх асобаў у Хрысце. І менавіта таму вось ягонае вучэнне, вядома, неправільнае, было сугучнае вучэнню Несторыя, які настолькі аддзяляў, ваюючы супраць апалінарыстаў і іншых еретыкоў, настолькі аддзяляў, так скажам, натуру боскую ад натуры чалавечай Езуса Хрыста, што рабіў з яе як бы два асобныя суб'екты, як бы две асобы былі ў Езусе Хрысце, што, вядома, няправільна. І адсюль потым вучэнне Несторыя аб тым, што Найсвяцейшую Панну Марыю нельга назваць Багародзіцай, толькі Хрыстародзіцай. Вядома, Эфескі сабор расставіў усе кропкі над «і», і ад гэтага моманту мы ўжо з поўнай упэўненасцю можам назваць усё ж такі Маці Божую Багародзіцай, таму што яна не з'яўляецца маці боскай натуры Езуса Хрыста, але маці з'яўляецца асобы Езуса Хрыста, боскай, падкрэсліваю, асобы Езуса Хрыста. У іншых выказваннях наш аўтар Тэадор Мапсуэскі выразна падкрэслівае, што ў Хрысце ёсць дзве натуры, але толькі адна асоба. Нельга казаць аб двух панах і двух сынах, таму што дзве натуры аб'яднаныя ў адной асобе. Ён выкарыстоўваў грэчаскі тэрмін «просопон». Таму нельга сказаць, што ён цалкавіта неправаверны. Толькі асобныя моманты, якія адарваныя ад цэласці, сапраўды могуць нагадваць ерась. Далей, экзегеза. Згодна з традыцыяй антыёхійскай школы, Тэадор карыстаўся літаральнай інтэрпрэтацыяй тэксту.
біблейскага тэксту святога пісання, катэгарычна супрацьстаючы александрыйскаму алегарызму. Як напісана, так трэба разумець. Будучы адзіным старажытным экзагетам, адмаўляўся ад алегарычнай інтэрпрэтацыі кнігі «Песні песняў». Адзіны выпадак. Лічыў, што трэба літаральна разумець значэнне кнігі «Песні песняў», дзе ідзе гаворка аб жаніху і нявесце, згодна з якой у асобах гэтых жаніха і нявесты трэба шукаць фігуры Хрыста і касцёл. Ён гэтаму запярэчваў. Тэадор ставіўся да твора Саламона як да песні пра каханне, напісанай для егіпецкай прынцэсы. Там нічога няма такога духоўнага, узнёслага, але звычайны такі твор для улюбёнай асобы, якую любіў Саламон. Знікненне многіх прац Тэадора не дазваляў поўні рэканструяваць яго тэалагічную думку, бо яны былі страчаны. Захаваліся толькі фрагменты, пераказаныя як яго прыхільнікамі, так і апанентамі. І адныя, другія зрабілі добрую прыслугу на будучыню. І гэта ўсё на сёння, а цяпер, як заўсёды, гісторыя з жыцця айцоў-пустыннікаў. Адзін пустэльнік прыйшоў скардзіцца старцу, што кожны дзень ад 9 гадзіны раніцы ён у сваёй адзіноце адчувае дзіўны голад. Хоць у манастыры, дзе ён жыў раней, яму ўдавалася без праблем па некалькі дзён праводзіць без ежы. «Не здзіўляйся гэтаму, сын мой», – адказаў яму старац. «На пустыні няма нікога, хто быў бы сведкам тваіх пастоў і хто падтрымаў бы і карміў цябе пахваламі. Раней пыха служыла табе ежай у манастыры і задавальненне, якое ты адчуваў, вылучаючыся сярод іншых сваім устрыманнем. Для цябе яно было смачнейшым за абед». Таму бачым, што пыха сапраўды можа падсалоджваць жыццё, асабліва псіхічна дадаваць чалавеку матывацыю, але гэта не павінна быць такім матыватарам, які вызначае накірунак у жыцці хрысціяніна. Трэба пазбаўляцца ад пыхі. Вядома, гэта хвароба кожнага чалавека, бо яна засланяе нам Божую праўду. Напрыканцы нашай перадачы сённяшняй, якая ўжо падыходзіць да свайго завяршэння, падзякуем Пану Богу за гэту сустрэчу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Я кажу вам да новых сустрэч на нашай радыёперадачы, нашай катэхезе «Размовы з айцамі». Хвала Хрысту! Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя.